Сёння пакажу табе 3 цудовых закускі пад піва. І не толькі. Іх прыгатуе кожны. Вітаначкі! З вами Ягор і канал Патэльня. Заварвайце чай, сядайце паўтульней, пачынаем! І першай стравай у маім топе будуць курыныя плечыкі, смажаныя ва фрыцюры. Да-да, гэта менавіта тая страва, якую можна знайсці ў адном вядомым рэстаране аднаго вядомага палкоўніка. Для гэтага бярэм 500 грам куранячых плечыкаў. Гэта верхняя частка крыла ад курыцы. Спачатку курку трэба замарынаваць. Для гэтага бярэм вэнджаную папрыку, пасыпаем добра. Яна смаку надта не дабавіць, але арамат будзе неверагодны. Ну і якія ж плечыкі без вострага перцу. У мяне каенскі горкі молаты перац. Але тут кожны сам на свой смак выбірае, дадаць ці не. Я заўжды дабаўляю, таму што тады дзеці не ўсё з'ядаюць адразу і хоць трошачкі, але застаецца для таты. Абавязкова паліваем усё гэта соевым соусам. Соевага соусу дадаем, ну так, нармальна. Мы павінны зрабіць так, каб наш марынад быў максімальна мокрым. Вось так добра яго вымешваем. Адстаўляем курачку ў бок, хай яна троху прамарынуецца. А тым часам падгатуем нашу паніроўку. Тут усё проста. Смешваем кукурузны крахмал і пшанічную муку ў суадносінах 1 да 1. 4, ну, будзем лічыць 5 сталовых лыжак мукі. І дадаем таксама крахмал. 1, 2, 3, 4. Ну, хопіць, ось так, 5. Так, я трохі перабаршчыў з мукой і крахмалам. 5 лыжак таго і 5 таго, гэта вельмі шмат. У нас тут усё было у муке. Мы трохі прыбраліся. Памяншаем дазіроўку. Глядзіце, каб удобна было перамешваць. Ну, 2 лыжкі таго, 2 таго будзе дастаткова. Не рабіце маіх памылак, бо ўсё было ў муке, ўсё. Цяпер засталося ў гэту смесь дадаць для колеру крыху куркумы. Яна таксама ніякага смаку не дае, але будзе прыгажэй. Я люблю, калі прыгожая ежа атрымліваецца. Прайшло ўжо 15 хвілін, і гэтага якраз дастаткова, каб наша курачка прамарынавалася. Таму зараз бярем яе і абваліваем у нашы паніроўкі і выкладаем на аддзельную талерку. Вось для чаго было важліва рабіць мокры марынад. Каб добра наліпла і потым зрабілася выдатная хрусткая корачка. І такім чынам робім з усімі кавалачкамі. І ўжо можна пачынаць смажыць. Але тут ёсць яшчэ адзін лайфхак. Перад тым, як апусціць у раскалённы алей, мы яшчэ раз бярем наш кавалачак, хуценька апускаем яго ў звычайную воду і яшчэ раз абвальваем у нашы паніроўкі. Такім чынам паніроўка будзе больш наяўнай такой. І апускаем акуратна ў наша масла. Але ж адразу не кідаем, плаўна апускаем, каб яна не прыгарэла да дна і не прыліпла да яго. Так, вось запамінайце яшчэ раз. Быстро ў ваду, потым адразу ў паніроўку. І акуратненька туды. Вось першую порцыю загрузілі. Кожную порцыю смажым у алеі не больш, чым 5-7 хвілін. Вы бачылі, што кавалкі не надта вялікія, таму 5-7 хвілін будзе дастаткова. Важліва толькі сачыць за тым, каб яна пачала залаціцца, але корка не пачала цямнець, бо гэта ўжо будзе азначаць, што вы перасмажылі. Ну вось, давайте паглядзім. О, бачыце? Вось пра то, што я казаў. Яна пачала залаціцца, але цямнець яшчэ не пачала. Самы час ужо вынімаць. Дастаем. Масла нам лішняе не патрэбна, трохі страхнулі туды, вось і ўсё на ручнік. На ручнік хай сцікае. Другое место майго топа займаюць чыпсы. Ведаеце, проста купіць чыпсы ў краме і з'есці іх з півам, ну, варыянт, канешне, нядрэнны, але каб гэта ператварылася ў сапраўды прыгожую і цікавую закуску, трэба гэтыя чыпсы крыху палепшыць, і тады іх можна будзе падаць на стол, напрыклад, калі прыйдуць сябры. Для гэтага нам патрабуюцца чыпсы. Бярем чыпсы і першую частку засыпаем у посуд для запекання. Распаўсюджваем тонким равномерным слоем.
Берем 3-4 паляўнічыя каўбаскі і рэжам іх буйнымі кавалкамі, ну, напрыклад, вось так. І раскладываем наши кабаносы по чипсах. Так, равномерно. Везде, каб яны былі. Ведаеце, з каўбасамі і мясам у закусках, як з маслом у кашы. Чипсы мясам не змарнуеш. Таксама нам будзе патрэбны сыр, яго патрэбна будзе шмат. Бярем любы цвёрды сыр, галоўна, каб ён добра плавіўся. Націраем яго на цёрку. І паверх нашай каўбаскі добра засыпаем чипсы сыром. І дасыпаем сверху другую частку наших чипсаў. Лепш за ўсё падыдуць чипсы натуральныя. Напрыклад, з соллю ці зусім без нічаго. Цяпер нам патрэбна ўзяць яшчэ каўбасу. Важліва, каб у ёй былі, вось бачыце, здесь такія кавалачкі сала, тлушчынкі такія. Вось гэта тое самае, што нам патрэбна. Каўбасу трэба таксама буйна нарэзаць. І таксама раўнамерна распрэдзеліць па ўсім нашым чипсам, па кавалачку. Такі, ведаеце, будзе мужыцкі торт. І пасыпаем зверху астатнім сырам. Ну, а цяпер дасылаем гэту прыгажосць у духоўку на 5-7 хвілін. Нам патрэбна, каб толькі сыр зверху прыплавіўся, а жырынкі ў каўбасе пачалі аддаваць свой тлушч у чипсы, заскварчалі, і можна вынимаць. Ну і трэцяе блюдо з майго топу – гэта рулецікі, смажаныя сырам і вяндлінай. Для гэтага нам патрабуецца тоставы хлеб. Значыць, глядзіце, з яго трэба адрэзаць вось гэтую цвёрдыя бакі. Патрабуецца нам толькі мякіш. Гэты мякіш мы павінны раскатаць скалкай. Калі у вас няма скалкі, можете выкарыстоўваць звычайную шкляную бутэльку. Добра так прымінаем, каб атрымаўся такі тоненькі блінчык. Вось. Выкладаем на гэты блінчык сыр. Паверх сыра накрываем яшчэ вяндлінай. Так ровненько накрываем. Лішні бок можна падрэзаць. Цяпер гэта трэба скруціць у плотненькі рулецік. А каб гэты рулецік не разваліўся, выкарыстоўваем калыпочкі. На адзін. І вось з гэтага боку другі. Цяпер бярем пару яек, разбіваем іх у міску і добра відэльцам іх перамешваем. Цяпер бярем нашы рулецікі, макаем у яйка, у паніроўку і дасылаем смажыцца ў разагрэты алей. Нам патрэбна наліць алею сантиметр, можа паўтара, каб калі мы выкладзем сюды наш рулецік, ён не поўнасцю пакрываўся, а толькі да паловы. Давайте рабіць. Значыць, абвальваем у яйка і каб добра наліпла наша паніроўка. І опускаем смажыцца. Ведаеце, можна было бы таксама пасля паніроўкі яшчэ раз у яйка і зноў паніроўку, але ж гэта калі мы робім мяса, или курыцу, а тут у нас ужо і так раскатаны хлеб, і нам будзе дастаткова таго, што наліпне з першага разу. І выкладаем. Так, доўга смажыць з аднаго боку не трэба. Перагортваем. Па-першае,
тому что у нас уже все с самого початку было готовое. Там и хлеб готовый, и сыр. І вяндліна. Тому нам просто треба гэта прагрэць, каб сыр расплавіўся і каб яно ўсё прыпяклося разам з паніроўкай. Ну вось, все, 2 хвілінкі прайшло. Все, яно готово. Можна выключыць агонь. Яна ўжо цвёрдая, готовая. Таксама выкладаем на рушнік, бо лішні алей нікому не патрэбны. Все готово. Вось такія закускі ў мяне атрымаліся. Яны мне вельмі падабаюцца, іх не стыдна падаць сябрам, калі ўсе адразу сабяруцца. Таму, калі вам падабалася, ставце падабайкі, подписывайтеся на мой канал. З вами быў Ягор, гэта канал Патэльня. Смачна есці!